Добрый дзень, шановныя сябры! Вас вітае Барысаўская цэнтральная раённая бібліятэка імя Каладзеева. Сёння пятніца, а гэта значыць, што мы запрашаем вас да жывога чытання ў рамках рэспубліканскага праекта «Кожная пятніца – роднае сваё». Сёння мы з вамі пачытаем верш Людмілы Валасевіч, удзельніцы літаратурнага аб'яднання «Натхнення». Верш называется «Зима у вёсцы». На зорным небе месяц свеціць, зрабіўшы справы, вёска спіць. Мароз вавольнік вокны меціць, злуецца, стукае, трашчыць. Сабакі сціхлі, затаіліся, лянота з будкі лезці вон. Разы два гаўкнулі і змарыліся. І зноў зімовы моцны сон. Накінуўшы кажух на плечы, бягуць жанчыны за вадой, бо ўжо гараць запаленыя печы, ды стыне ў даёнцы сырадой. Рыпіць сняжок, шэрань іскрыцца, слупом стаіць над хатай дым. Зімовых маразоў вясковец не баіцца, стары год хутка зменіць малады. Запрашаем да нас у Барысаўскую цэнтральную раённую бібліятэку імя Каладзеева пазнаёміцца з гэтым і іншымі вершамі Людмілы Івановны Валасевіч. Зборнік называецца «Не адпускае мяне хата».